Айца і Сына, і Духа Святога. Амен. Пан з вамі. І з духам тваім. Легіянеры Марыі дзякуюць Пану Богу за атрыманыя ласкі, просяць шчодрых дароў Духа Святога, апекі Маці Божай, заступніцтва слугі Божага айца Фабіяна, здароўя на доўгія гады жыцця для легіянеркі Браніславы Дзявойны, якая нарадзілася ў сакавіку. Пані Броня, віншую вас, будзем маліцца за вас сёння вельмі моцна. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты наказаў нам утаймоўваць целы, каб вылечыць душы. Дай, просім, каб маглі мы пазбегнуць усялякага граху і верна трымацца запаведзяў Тваёй ласкі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Будзеш чытаць? Чытай давай. О Пане вялікі і грозны, які захоўваеш запавет і міласэрнасць да. Чытанне кнігі прарока Даніэля. Маладзец. О Пане, Божа вялікі і грозны, які захоўваеш запавет і міласэрнасць да тых, хто любіць Цябе і выконвае Твае запаведзі. Мы зграшылі, учынілі беззаконне, паступілі несправядліва, узбунтаваліся і адышлі ад запаведзяў Тваіх і пастановаў. Мы не слухаліся прарокаў, слугаў Тваіх, якія ў Тваё імя прамаўлялі да нашых каралёў і нашых правадыроў, да нашых айцоў і ўсяго народа краіны, жыхароў Ерузалема, усяго Ізраэля, у блізкіх і далёкіх ва ўсіх землях, куды Ты прагнаў іх з-за нявернасці, якую дапусцілі адносна Цябе. Пане, сорам у нас на абліччах нашых, у каралёў нашых, правадыроў нашых і прабачэнне, бо мы узбунтаваліся супраць Яго і не слухаліся голасу Пана Бога нашага, каб паступаць паводле Ягоных законаў, якія Ён даў нам праз прарокаў, слугаў сваіх. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Не рабі нам, Пане, паводле грахоў нашых. Не рабі нам, Пане, паводле грахоў нашых. Не памятай правінаў нашых продкаў, няхай хутчэй нас спаткае Твая міласэрнасць, бо мы зусім. аблічча Твайго стагнанне вязня. Магутнасцю пляча свайго захавай асуджаных на смерць. А мы, народ Твой, авечкі Тваёй пашы, будзем вечна Цябе славіць і з пакалення ў пакаленне абвяшчаць Тваю хвалу. Не рабі нам, Пане, паводле грахоў нашых. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. Слова Тваё, Пане, ёсць духам і жыццём. Ты маеш словы вечнага жыцця. Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Будзьце міласэрнымі, як і Айцец ваш міласэрны. Не судзіце, і не будуць судзіць вас, не асуджайце, і не будуць асуджаць вас. Прабачайце, і прабачаць вам. Давайце, і будзе дадзена вам. Меру добрую, уціснутую, утрэсеную і зверхам адсыплюць вам у падол ваш. Бо якою мераю мераеце, такой і вам будзе адмерана». Гэта слова Пана. Хвала. Хвала Табе, Хрысце. Праз Езуса Хрыста, які адкрыў нам Божую міласэрнасць, з удзячнасцю ўзнясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён абвяшчаў вернікам таямніцу Божай любові і міласэрнасці. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за тых, хто ў гэты час удзельнічае ў велікапосных рэкалекцыях, каб нанова адкрылі ў сабе Божыя дары, атрыманыя падчас хросту. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за хворых, каб яны сваё цярпенне ядналі з ахвярай Хрыста дзеля збаўлення свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ахвяраў стыхійных бедстваў, каб яны атрымалі адпаведную дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Легіянеры дзякуюць Пану Богу за атрыманыя ласкі, просяць шчодрых дароў Святога Духа і благаслаўлення, апекі Маткі Божай, заступніцтва слугі Божага Фабіяна, здароўя на доўгія гады жыцця для легіянеркі Браніславы Дзявойна, якая нарадзілася ў сакавіку. Цябе просім. Выслухай нас. Пане. Молімся за супакой у свеце. Просім Бога Усемагутнага, каб паслаў Духа Святога на тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Замолімся за людзей несправядліва пакрыўджаных, асуджаных. Няхай Бог Усемагутны дасць ім сілы, моц, трывання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім і молім Божага благаслаўлення для нашых ахвярадаўцаў, для ўсіх нашых спраў, за нашыя сем'і, за нашу парафію. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы штодзённа дзякавалі Богу за атрыманыя ласкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты заклікаеш нас да навяртання і перамены жыцця. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб, слухаючы Твайго Сына, мы верна наследавалі Яго, які з Табою жыве і валадарыць праз усе вякі вечныя. Амен. Сядайце. О, кроў святая, о, кроў адкуплення, напоіць. Сёстры, каб маю і вашу і ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа святы, ласкава выслухай нашыя просьбы і зрабі вольнымі ад зямных спакусаў Тваіх верным, якім даеш удзел у нябесных таямніцах праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб мы сваім устрыманнем утаймоўвалі нашую пыху, адкрываючы нашыя сэрцы на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебам і такім чынам наследавалі Тваю дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе у адзін голас, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, Са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. А супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Духам. Перадайце бліжняму знак супакою, супакой з табою і з духам тваім. Хадзі сюды. Супакой з табою. Гэта паяднанне Цела і Крыві Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Міласэрны. О, душа Христова, освяти мяне, тело Христова, заховай мяне, кровь Христова, напои мяне, о, вода звуку Христова, обмы мяне. Мука Христова, умацуй мяне. О, добрый Езу, пачуй мяне. У сваіх ранах укрый мяне. Не дазволь мне Цябе пакінуць, ад ворага злога барані мяне. У гадзіну смерці пакліч мяне, і дазволь да Цябе прыйсці, каб са святымі хваліць Цябе. На вякі вечныя. Амэн. Христово тело за нас охвяра, Христово тело за нас охвяра, Христова кровь за нас пролита, Христова кровь за нас пролита. Христовый Бог для нас пробитый, Христовый Бог для нас пробитый, Христово сердце для нас открыто, Христово сердце для нас открыто, Христовый крыж для нас збаўленне, Христовый крыж для нас збаўленне, душа Христова нас освячає, душа Христова нас освячає. Молімся. Міласэрны Божа, няхай гэтая святая камунія ачысціць нас ад правінаў нашых і зробіць удзельнікамі нябеснай радасці праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, беражы. Будзь нам абаронай супраць спакусаў і пастак. Пакорна просім. Няхай яго знішчыць Знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Пан з вамі. І з духам. Схіліце галовы на благаслаўленне. Божа наш Ойча, умацуй сэрцы вернікаў Тваіх ласкай, каб яны былі трывалымі ў малітве і жылі ў шчырай узаемнай любові. Праз Хрыста Пана нашага. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Святая Мария, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Як была Была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Маліся за нас. Давайце хоць это павіншаванне. Постулят.